Вітаю вас, дорогие сябры, у праграме «Дыаблог пра мову». Меня зовут Елена Траценко, и я запрашаю вас да гутаркі пра роднае слова. У ёй кожны можа прыняць удзел. Дастаткова толькі звярнуць увагу на наш блог у інтэрнэце ці падчас перадачы даслаць смс-паведамленне з пытаннем, якое вас зацікавіла. Нашы госці – гэта людзі, якія любяць мову, якія размаўляюць па-беларуску, якія шмат робяць для пашырэння функцыянавання беларускай мовы ў нас на Беларусі і ў свеце. Голас, які зараз мы з вами пачуем, знаёмы многім. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Знаёмы голас і яго ўладальнік сёння наш суразмоўца. Гэта Уладзімір Трапянок, вядучы на канале «Культура» і на радыёстанцыі сталіцы беларускага радыё, магістр мастацтвазнаўства. Уладзімір, вітаю вас. Вітаю вас таксама. Скажыце, калі ласка, як, чаму і калі вы прыйшлі да беларускай мовы? Пытанне, скажем так, неадназначнае. А ўсё чаму? Таму што беларуская мова са мной з дзяцінства. Я вельмі часта бываў летам бабулі, і бабуля жыла ў вёсцы. Самі разумееце, што там асяроддзе беларускамоўнае, таму што там і культура самабытная, там і слова беларускае заўсёды было са мной побач. І калі ты чуеш, як бабуля размаўляе, паступова да гэтага прызвычайваешся і разумееш, што ёсць нейкая тая мова, якая перадаецца з пакалення ў пакаленне. Варта яшчэ ўспомніць тое, што моя маці таксама спявае. І калі мы з ёй... Памятаю дакладна, што я яшчэ не хадзіў у школу, але мы з ёй ездзілі на канцэрты, на выступленні, і там я чуў беларускую мову ў народных песнях таксама. І яшчэ такая будзе акалічнасць з 5-га, здаецца, класа ці 6-га, калі у нас у Беразіне, гэта мой родны горад, гімназія пачала вучыць на беларускай мове, мы перайшлі на беларускамоўнае навучанне. І гэта значыць матэматыка, фізіка, хімія, ўсё было? Хімія, біялогія, ўсё было па-беларуску, апрача толькі вось тых прадметаў, якія па-руску выкладаюцца. Руская мова і руская літаратура. Все астатняе было па-беларуску. Гісторыя Беларусі, сусветная гісторыя, хімія, матэматыка і ўсе ўзгаданыя прадметы. І ніхто не быў супраць? Ніхто. Прычым падручнікі былі падрыхтаваныя, былі і матэрыялы ўсе гатовыя, і настаўнікі нашы вельмі выдатна валодалі гэтай мовай. Хаця некаторыя былі нават і не беларусы. Але яны таксама стараліся, мовай валодалі і стараліся гаварыць, таму што статус гімназіі патрабаваў гэтага. Была яна тады ў той час, даўно гэта было на самай справе, і была яна тады дзяржаўная педагагічная беларуская гімназія. І вось гэтае слово, якое утрымліваецца ў назве, так, гэтай установы, яно адпавядала гэтаму. Мы вучыліся па-беларуску. Уладзімір, а ці ведаеце вы, што Анатолій Пракушэўскі у нашым блогу пакінуў менавіта для вас сваё пытанне. Слухайце, растлумачце, чаму беларускую мову усе называюць мілагучнай. Мелодыка гучання залежыць ад таго, хто гаворыць, а не ад мовы. Чым так адметна беларуская мова? Я магу падзяліць таксама думку Анатоля, так? Так, Анатоль Наконт таго, Пракушэўскі. што вельмі залежыць ад таго, як чалавек размаўляе. А наконт мовы, мне здаецца, што гэту мову трэба проста любіць. Калі мову любяць, адпаведна яна ліецца. Яна выходзіць знутры цябе, прычым нязмушана, калі гэта ўсё лёгка, калі гэта ўсё сакавіта, і па-сапраўднаму яна гучыць сапраўды вельмі прыгожа. І не памятаю хто, але нейкія навукоўцы даказалі пра тое, што яна стаіць на другім месцы пасля італьянскай мовы. Хаця некаторыя спрачаюцца наконт таго, што яшчэ і французская мова мілагучная, і беларускую змяшчаюць на 3-е месца. Ну, я магу згадзіцца, магу не згадзіцца. На самай справе, нават калі гэта і 3-е месца сярод усіх моў свету, то гэта вельмі пачэсна. Ну і голас сапраўды мае значэнне, і падача галасавая мае значэнне. Уладзімір, ці даводзілася вам сутыкацца з цяжкасцямі пры ўжыванні беларускай мовы на працы і не толькі? Я маю на ўвазе і асяродак, калі людзі разумеюць, не разумеюць, патрабуюць нечага, і той выпадак, калі вы не можаце згадаць нейкае слова. І як тады выкруціцца? Гэта вельмі цікавая сітуацыя на самай справе. Было ўсё, і пачынаю з першага. Я сам, паколькі працую на радыё, запрашаю людзей да сябе ў эфіры, і калі да мяне прыходзяць рускамоўныя госці, напрыклад, то я памятаю, што былі цяжкасці. Не буду называць прозвішча спецыяльна, таму што асоба вельмі вядомая, і ўсе яе вельмі любяць і паважаюць. Але калі я пачынаю з ёй, сітуацыя была такая. Я дамаўляюся перад перадачай, што я буду размаўляць па-беларуску, а вы адказваеце мне па-руску, таму што вам прасцей.
пагадзіліся, пачынаецца запіс, я пачынаю штосьці расказваць, падводжу гэтага чалавека, у сэнсе называю гэтага чалавека, так, ну, у нас на радыё так і кажам, што мы падводкі робім, падводзім, так? І я гляджу, што акругляюцца вочы у маёй суразмоўцы, і яна кажа: «Стоп, Володя, а можна па-руску? Таму што я не разумею». Такія сітуацыі бываюць тады, калі людзі сапраўды не беларусы. Вельмі прыемна мне адзначаць такі факт, што калі прыходзяць госці, якія не размаўляюць у жыцці па-беларуску, але яны тут на гэтай зямлі выраслі, яны тут гадаваліся, яны тут жывуць, яны кажуць пра тое, што вы давайце па-беларуску, у вас выдатна атрымліваецца, а мы будзем па-руску, таму што нам прасцей. Нам крыўдна, што мы не ведаем гэтай мовы, але ўсё-ткі, ну, каб не рабіць памылак, мы будзем казаць па-руску. Ну, а наконт вось другой часткі пытання я раскажу такі выпадак, калі гэта быў ранішні эфір, гадоў 12 таму, і Колькі я ж вам памятаю... гадоў тады, калі 12 было? Ну, добра, трошкі менш, няхай на палову будзе менш. Дык вось я памятаю, я не паспяваў падрыхтаваць нейкі матэрыял, і звычайна мы друкуем сабе нейкія там словы, нейкі сцэнплан у нас, зразумелая справа ёсць, таму што прамы эфір гэта ўсё-ткі цяжка. Усю кухню нам выдаеце. Тым не менш, гэта ж той выпадак, пра які трэба распавесці. І я памятаю, што я сходу з рускай мовы пачынаю ў прамым эфіры перакладаць на беларускую мову. Я пасля універсітэта тады, здаецца, працаваў, можа, гады 2 толькі ці год у прамым эфіры. Ну, зразумела справа, што яшчэ не было такога вопыту, каб можна было вось так адразу нейкі ці то сінонім знайсці, адпаведнік нейкі, які нам спатрэбіцца, так. І я так памятаю, чытаю, ўсё нармальна гучыць голас, я сходу гляджу, што я бяру ўсе слоўцы, і я падыходжу да аднаго, у мяне акругляюцца зноў жа мае вочы, і я разумею, што я не памятаю, як гучыць гэтае слова па-беларуску. У эфіры паўза. Добра, што ў нас ёсць музычны фон на радыё. Гукарэжысёр выводзіць гэты фон, ну, да пэўнага ўзроўню. Я выключаю мікрафон, гляджу на яе і кажу: «Эна, што?» А я кажу: «Я слова забыўся, я не памятаю, як сказаць па-беларуску». Яна кажа: «А, ідзі далей». І я, прапускаючы гэтае слово, працягваю расказваць далей гэтую фразу, але прызнаюся вельмі шчыра, што мне было адчуванне, што я памёр. У мяне было адчуванне такое, што сапраўды быў чалавек, ён размаўляў, мова лілася, размова ішла, і тут раз, і цішыня, і паўза. Што з ім здарылася? А вось тут мне падказалі, што ёсць такое выйсце. Па-руску кажучы... Ну, я так часам раблю, ну, але, ведаеце, мне здаецца, што гэта неяк так не зусім прыстойна. Чаму? Таму што у нашай мове багата адпаведнікаў. І можна знайсці і 2, і 3 словы, якія будуць пасаваць менавіта па сэнсе. Ёсць любімыя вашы словы беларускія? Ёсць. Напрыклад, калі прыгадаць некаторыя з іх, успомнім, напрыклад, слова «падсілкавацца». Цудоўнае. Вельмі люблю. Так, потым «лямантаваць». Таксама выдатнае слово. Потым «пыска». Мне падабаецца. Калі браць, напрыклад, у сугуччы з нейкімі іншымі мовамі, дык не зусім гэта гучыць. Тым не менш, у беларускай гэта... Ой, вельмі выдатны адпаведнік. Ну, я адчуваю, як вы любіце беларускую мову, а вось інтэрнэт-карыстальнік АІРП так выказаўся пра беларускую мову. Без мовы, без ведаў гісторыі няма нацыі. Размаўляць паміж сабой людзі могуць на любой сусветнай мове, але калі ты ў межах краіны размаўляеш па-беларуску і цябе не разумеюць, гэта жудасна. СМІ павінны карыстацца толькі беларускай мовай. І справаводства весці пераважна на беларускай. Навучанне павінна быць на беларускай мове. Я могу сказаць, што я шчаслівы чалавек, таму што я праходзіў вучобу якраз такі у беларускамоўным універсітэце. Нагадаю, што гэта універсітэт культуры і мастацтваў. У той час, калі я там вучыўся, гэта быў сапраўды, напэўна, адзіны універсітэт, дзе вучоба вялася пераважна па-беларуску. Сусветная гісторыя была па-беларуску, сусветная літаратура была па-беларуску. Я не кажу пра спецыяльныя прадметы, такія як сцэн-мова, гэта майстэрства акцёра. І выкладчык курса, чалавек, які набіраў наш курс, гэта заслужны дзеяч мастацтва нашай краіны Валерый Мазынскі. Ён таксама беларускамоўны чалавек. І зразумела справа, што мы размаўлялі па-за заняткамі таксама па-беларуску. І яшчэ адзін момант, пра які я мушу узгадаць, які таксама робіць мяне чалавекам шчаслівым, гэта тое, што я працую па-беларуску.
Беларускае радыё на маё вялікае шчасце, на маё задавальненне, на маю радасць вяшчае па-беларуску. Шчаслівы чалавек, Владзімир Трапянок. І я магу сказаць, што не толькі адзін я, але яшчэ я чуў ўражанне нашых слухачоў пра тое, што як прыемна слухаць беларускае радыё, таму што там захоўваецца мова. Магу пацвердзіць. Наш глядач Олег Казакоў пасля прагляду наступнага відэа задаў пытанне, але спачатку відэа. Владзімир, ну а цяпер само пытанне. Як вы лічыце, ці дапамогуць такія ролікі беларусам павярнуцца тварам да роднай мовы? Я кажу так, дапамогуць. І мне вельмі прыемна зазначыць яшчэ і тое, што калі едзеш па Мінску і бачыш беларускамоўныя рэкламы, і прычым іх з кожным днём становіцца ўсё больш і больш, а калі ты чуеш у транспарце беларускую мову, калі я еду, напрыклад, у транспарце, размаўляю са знаёмымі, сябрамі, сяброўкамі па-беларуску, людзі глядзяць крыху насцярожана, але пасля ўсё адно усміхаюцца і кажуць: «О, беларуская мова». Адпаведна, калі будзе больш такога, зразумелая справа, што мы і вернемся да мовы, таму што яна наша родная беларуская. Якім чынам можна зацікавіць моладзь размаўляць па-беларуску? Я скажу вам такі прыклад, што я 5 гадоў адпрацаваў у студэнцкім тэатры «Жывое слова», які працуе на базе педуніверсітэта. І працавалі мы са студэнтамі. Так. Студэнты розных ВНУ і студэнты педуніверсітэта пераважна. І калі людзі прыходзілі да нас, яны толькі там, вось, у аўдыторыі, дзе мы працавалі, дзе мы рэпеціравалі, даведваліся пра тое, што мы працуем па-беларуску. Гэта крыху бянтэжыла іх, насцярожвала спачатку. Быў нейкі бар'ер, вось гэты моўны. Давайте паглядзім, ці на тварах ёсць збянтэжанасць. Фотаздымкі ў нас ёсць. Не, вясёлыя твары. Вось гэта якраз здымкі так, з маёй працы са студэнтамі, і гэта пасля спектакля. І гэта ўжо калі ўсе прынялі беларускую мову. Гэта ўжо людзі, якія працавалі над спектаклем, так, якія падрыхтавалі, як мне здаецца, вельмі прыстойную пастаноўку і зрабілі шмат працы, каб быць, скажем так, гарманічнымі, натуральнымі, як на сцэне, так і ў мове. Адпаведна, гэта вось быў такі працоўны момант пасля спектакля, лёгкасць такая і нязмушанасць, зноў жа, так? Ну а што да пытання, магу сказаць пра тое, што вось гэтая збянтэжанасць вельмі хутка праходзіла. Чаму? Таму што вельмі хутка гэта колькі? Гэта хвіліны, гадзіны, дні, месяцы? Гэта была рэпетыцыя, 2 рэпетыцыі, а часам даходзіла і да месяца. Але былі яшчэ такія моманты, калі моладзь сыходзіла. І менавіта моўны бар'ер, на жаль, быў сапраўдным бар'ерам. Калі людзі не маглі размаўляць па-беларуску і сыходзілі, на жаль. Тым не менш, да гэтага часу тэатр існуе, ён дзейнічае. Не скажу, правда, што там багата людзей, так? Ну а як зацікавіць моладзь? Трэба проста, каб сапраўды было шмат вось гэтых ролікаў беларускамоўных, каб людзі больш на іх гаварылі, каб шмат было перадач па-беларуску. Не толькі беларускае радыё, так? Але яшчэ і тэлебачанне, каб пераважна размаўляла па-беларуску, каб нашы сотавыя мабільныя аператары больш рэкламы давалі па-беларуску, каб мы бачылі, што гэта мова жывая, і што яна існуе, працягвае існаваць далей. Ну добра, а ці ёсць і якія водгукі на вашы беларускамоўныя перадачы? На вашы і не толькі? Станоўчыя. І гэта прыемна. А незадаволеныя ёсць? Незадаволеныя ёсць не тое, што гэта мова беларуская, а там ёсць, скажам так, зноў жа, калі звяртацца да пытання ў кухні нашай прафесійнай, так? Там ёсць пэўныя недапрацоўкі, альбо бываюць хібы, часам якія тэхнічныя, але, ну, альбо чалавечы фактар спрацоўвае. Напрыклад, так, і вось толькі гэта прымушае нашых слухачоў задумвацца і часам абурацца. Але, па шчырасці, незадаволенасці наконт мовы, наконт гучання я вельмі-вельмі даўно не чуў. Хаця,
прыгадваць, калі смс-ку, напрыклад, якую мы атрымалі месяц прыкладна таму падчас эфіру, калі нам напісала наша слухачка, і паведамленне было такое, што вы прамаўляеце 18. Так. А трэба казаць 18. На што спасылаліся? На што я спасылаўся на новыя нормы, якія былі зацверджаны ў 2010, калі не памыляюся, годзе, у 2008 годзе, у 2008, так. І я прывёў канкрэтныя прыклады пра тое, што і 17, і 18, і 50 прамаўляюцца, паколькі там першы склад перад націскам. І не паверыце, нават 60. І 60, так. Таксама прамаўляюцца з літарай, з гукам «я», «а», так, калі больш дакладна. Ну і зразумелая справа, што гэта цяпер норма. Пасля прыйшла яшчэ смс-ка як адказ, што я з вамі не пагаджуся, але ўсё было вельмі інтэлігентна, ўсё было прыемна. І жанчына сказала, што я ўсё жыццё выкладала ў школе, беларуская мова была ў мяне асноўным прадметам, і мы заўсёды вучылі нашых дзяцей казаць 18 і 17. Ну, я думаю, што можна нормы уводзяцца дзеля таго, каб з пэўным часам яны укараніліся. Так што ўсё будзе тут таксама. Шмат хто лічыць, паважаны Владзімир, што беларуская мова для сур'ёзных, нават нудных размоў, і што жарцікі, жартоўнае слово ёй не ўласцівы і непрыгожа гэта гучыць. Што вы скажаце? Я не магу згадзіцца з гэтым, таму што вось калі я, напрыклад, прыводзіў прыклады наконт любімых слоў, то варта ўзгадаць яшчэ такое слово, як здранцвелы. Мне здаецца, гучыць яно таксама вельмі весела і наконт жарцікаў. Не, анекдотаў колькі. Узгадаць таго ж Владзіміра Ліпскага, які пісаў розныя жарты, якія бытуюць у вёсках дзесьці там так, альбо ходзяць, жывуць да гэтага часу. Узгадаць тыя ж камедыі нашыя класічныя, тая ж Паўлінка з гэтым народным гумарам, дзе ўсё прамаўляецца таксама па-беларуску, гэта вельмі цікава, гэта вельмі сакавіта. А вось тут у нас ужо сур'ёзная думка з інтэрнэта чалавека пад нікам Ях. Беларуская мова павінна быць дзяржаўнай, рускай таксама трэба надаваць увагу, але адзінай мовай у дзіцячых садках, школах, ВНУ, судах і гэтак далей павінна быць беларуская мова. Толькі тады мы станем па-сапраўднаму незалежнай самабытнай краінай. Я дапоўню гэтую думку, мне здаецца, калі ў сям'і да дзіцячага садка будзе гучаць мова беларуская, адпаведна ўсе вось гэтыя структуры, якія вы называлі, будуць працаваць па-беларуску. А шмат хто кажа, што трэба з вышэйшай школы пачынаць. Вось калі ВНУ у нас будуць працаваць, тады бацькі будуць імкнуцца дзяцей у беларускамоўныя школкі аддаваць. З вышэйшай ўжо позна. Чаму? Таму што да мовы трэба прызвычаецца, з ёй трэба жыцца. І тут, калі пачынаць, глядзіце, 17 гадоў... Найлепш зжывацца з дзяцінства. Так, 17 гадоў пройдзе, і што пасля? Тое самае, кажуць, калі чалавек, беларус, напрыклад, дзіця нейкае нараджаецца у Францыі, яно пачынае гаварыць па-руску, па-беларуску і па-французску. Таму што мы з першых гадоў нашага жыцця гэту мову чуем, і мы да яе прызвычайваемся, і менавіта яна становіцца нашай роднай. Адпаведна, калі ў сям'і усе бацькі, бабулі, дзядулі будуць гаварыць менавіта на роднай мове, тады вышэйшыя навучальныя ўстановы, тады школы, суды і гэтак далей будуць працаваць, як я ўжо казаў, па-беларуску. І гэта будзе нормай. Выказванне Зміцера Гамезы. Мова – гэта сродак, і не трэба яе сакралізаваць. З-за такой сакралізацыі кроў і льецца. Таксама магу падзяліць гэтую думку, і калі ўзгадваць культурныя працэсы на нашай планеце, нельга не ўзгадаць глабалізацыю. Той працэс, які ахоплівае ўсе краіны і пераважае нейкая адна мова, тое самае і тут. Але тут ёсць вельмі важнае але, да якога мы павінны прыслухацца. Гэта тое, што гэта наш скарб непаўторны, бо нідзе больш няма ў свеце такой мовы, як наша. І нашая задача нашых нашчадкаў, нашых дзяцей, захаваць гэтую мову, каб яна дайшла да наступных пакаленняў. Не магу пакінуць па-за ўвагай інтэрнэт-цытату ад Ивана Ветрова. Насильственная языковая белорусизация – это культурная самоизоляция. Следующий этап свядомитов будет запрет или сожжение книг на русском языке. И так далее. Хочу спросить, а что же мы получим от того, что начнем маўлять? Спачатку трэба пачаць маўляць, а потым паглядзець на тыя працэсы, якія будуць адбывацца. У нечым я магу згадзіцца з гэтым абанентам, з гэтым слухачом, з гэтым гледачом.
Але вяртацца будзем да зноў жа той фразы, якую я сказаў да гэтага крыху раней, наконт таго, што гэта наш скарб, які мы вымушаны захоўваць. І не будзем забывацца на тое, што сапраўды мы дзяржава адкрытая для многіх культур, прычым гэта таксама працэс гістарычны. Так, і зразумелая справа, што мы не зможам абмежаваць сябе ад культур іншых. Гэта той працэс, які ад ужывання беларускай мовы ў паўсядзённым жыцці не залежыць. Наадварот, калі чалавек валодае сваёй мовай, ён адкрываецца для сваёй культуры, ён адкрываецца для іншых культур. Чаму? Таму што ўзнікае інтарэс, унутраная цікавасць да зусім іншага. А як там? А як там? Напрыклад, у мяне такі працэс адбываецца. Чаму? Таму што я магу распавесці пра тое, што мне было цікава, а як польская мова. Гэта нашыя суседзі, гэта наша краіна, якая побач знаходзіцца і з якой у нас свае стасункі даўнія. Так, зараз мы падзелены, так, зараз мы не разам, тым не менш у культуры шмат агульнага. Я цікаўлюся таксама і англійскай культурай. Я цікаўлюся французскай культурай. Мне цікава, што адбываецца там, на іншых кантынентах за марамі, за гарамі, за марамі. Так, і гэта таксама цікава. І, адпаведна, трэба проста на гэты свет глядзець шырэй. Глядзець, расплюшчыўшы вочы. Таму што на зямлі шмат, прычым занадта шмат цікавага, карыснага. І абмяжоўвацца вось такімі фразамі, мне здаецца, што мы самі сябе ў нечым абмяжоўваем. Мне нішто не замінае ведаць беларускую мову, размаўляць на ёй і ездзіць у тую ж Італію, пазнаваць іх культуру. Ездзіць у Расію, пазнаваць іх культуру і гэтак далей. Адпаведна, я проста звярнуся зноў да гэтага гледача, да гэтага абанента і скажу, глядзіце шырэй, і ўсё атрымаецца. Ці можна сказаць, што сучаснаму беларускаму маўленню не хапае натуральнасці? Быццам бы, калі людзі чамусьці вучацца, яны вось па слоўніках, а жыцця няма ў той мове. Ёсць такая з'ява, на жаль, таму што любая мова мае свае арфаэпічныя нормы. І калі іх не выкарыстоўваць, то мова гучыць штучна. Вы маеце на ўвазе снег, смех? Смех, шытак, смяешся і гэтак далей. Гэта раз. Гэта першы пункт, калі казаць з пункту гледжання прафесійнага. Калі казаць пра побытавы ўзровень, то тут пытанне звязанае якраз такі з тым, што мова вельмі рэдка выкарыстоўваецца. Тое самае як з англійскай. Беларусаў пазнаюць у свеце, альбо няносьбітаў гэтай мовы пазнаюць, што яны толькі ведаюць гэтую мову, але гэта ненатуральна гучыць. Гэта гучыць з акцэнтамі. Тое самае тут. Калі мала карыстаемся мовай, адпаведна, маўленне губляецца. Губляюцца арфаэпічныя нормы, губляецца вось гэтая натуральнасць і з'яўляецца штучнасць. Выхад адзін. Толькі практыкуйцеся. Практыкавацца больш трэба, так. Трэба больш ужываць, трэба больш слухаць, прычым слухаць нармальнай мовы. Так, той мовы, якая гучала калісьці па тэлебачанні, якая гучала калісьці на радыё. Зараз багата прыкладаў можна знайсці ў інтэрнэце. Ёсць спектаклі, ёсць фільмы, якія там транслююцца. Можна глядзець «Беларусь-3», таксама паказваюцца фільмы, дзе можна слухаць парады і на радыё, і па тэлебачанні, і карацей, шмат усяго можна чытаць тых жа класікаў. Ну і не забывацца на тое, што час ад часу можна залезці ў які-небудзь слоўнічак і паглядзець, як прамаўляецца той жа снег і той жа шытак. А што вы скажаце наконт думкі інтэрнэт-карыстальніка Дэфіс А? Усе беларусы, а гэта 90% насельніцтва краіны, ведаюць родную мову. Вернецца белмова на экраны і ў школу, праз 3-4 гады ніхто і не ўспомніць, што такое крыжовнік ці ежевіка. Ой, ведаеце, мне вельмі часта ўзгадваецца такое слово «шуфлядка». Цікава, з якой мовы яно, да? І ўсе людзі размаўляюць па-руску і выкарыстоўваюць слова «шуфлядка». Я палажыў в шуфлядку, я дастала шуфлядкі. Так, беларускае слово. Тое самае, як і крыжовнік. Ну, магу падзяліць думку. Агрэст і ажыны. Давайте глянем. Ажыны, ежевіка. Я пазнаю таксама вось гэтыя рэкламы сацыяльныя, так, якія вісяць па горадзе, і сапраўды гэта вельмі прыемна. А я думаю, што ўжо ніхто не зробіць памылку, калі спытаць, як па-беларуску будзе крыжовнік. А я ўзгадаў анекдот. Давайте. А як правильно напісаць? Тут трэба па-руску казаць. А как правильно напісаць?
Огрест или агрест? Хороший, добрый анекдот. Дзякуй вялікі, Владимир. Дзякуй за увагу да нашай перадачы і да нашых гледачоў. Дзякуй Я вам. ўсім хачу яшчэ раз нагадаць, што сёння ў нас у гасцях быў Владимир Трапянок, вядучы на канале Культура і на радыёстанцыі «Сталіца» беларускага радыё, магістр мастацтва знаўстваў. Паважаныя тэлегледачы, гэта была перадача «Дыяблог пра мову» з Аленай Трацэнка. Калі ласка, заходзьце на наш блог у інтэрнэце, пакідайце свае рэплікі і дасылайце смс-паведамленні з вашымі пытаннямі падчас перадачы. Усяго найлепшага. Да сустрэчы.